«19 сакавіка, пятніца, ў Беларусі 20 гадзіна. У студыі Белсат сёння працую я, Валер Руселік. Вітаю спадарства. Гэтак атрымалася, што сённяшняе выданне для мяне вельмі асабістае. Па-першае, гарадзенец Ігар Банцара, якога я ведаю ўжо 24 гады, які 16 поўных дзён трымаў сухую галадоўку, вярнуўся дадому. Па-другое, роўна 15 гадоў таму мы з сябрамі прыйшлі на Кастрычніцкую плошчу ў Менску, ды заставаліся там да апошняга дня існавання плошчы Каліноўскага. Пра ўсё гэта ды не толькі паразмаўляем у сённяшнім выданні. Запрашаем. Для кого-то поэзия, для кого-то Мирка, короче говоря. А для меня это символ правосудия белорусского в данном этапе времени, понимаете? То же самое, только не так сплоченный народ был, а применялись все равно насильственные действия со стороны властей. Сейчас однозначно. Я думаю, что результат будет лучше, чем в 2006 году. Я просто не могу просить вас не выходить 25 марта, потому что не могу забыть о том, насколько важен для всех нас этот день. Ну што ж, а пачну выданне са згадкі пра нашых пінскіх калегаў. А палове на 7-ю раніцу ў дзверы да мясцовага журналіста Андрэя Якімуша ламіліся ў дзверы невядомыя. Пра гэта Андрэй паспеў паведаміць, а пасля чаго перастаў выходзіць на сувязь. Яшчэ ў аднаго пінскага журналіста Віктара Ярашука дома адбыўся ператрус, пасля чаго і ён перастаў выходзіць на сувязь. Аднак вось ужо незадоўга да нашага выдання стала вядома, што абодва журналісты ўжо дома і ім шыюць артыкул паводле адміністратыўнага кодексу 22.5. Гэта злоўжыванне сеткамі электрасувязі, нешта такое. Пра гэта паведаміў таксама мой калега і таксама і намеснік дырэктара Белсату Алексей Дзікавіцкі. Алексей, вітаю ўжо зараз на відэасувязі з Варшавы. Алексей, вітаю. Добрый вечер. Алексей, ці можна падрабязней, што здарылася з Віктарам Андрэем сёння і вось пра тое, што ў выніку іх там у міліцыю забралі, потым адпусцілі дадому, як там сітуацыя выглядала? Ну, дакладна, я, можа, і не ведаю больш, чым вы, таму што я атрымаў сёння там сапраўды каля 7-й раніцы сігнал, што ператрус у Віктара, таксама у нашых калегаў, і гэты ператрус звязаны з тым, што іх нібыта абвінавачваюць у гэтай адміністратыўным правапарушэнні. Пасля ператрусу Віктару Ярашуку уручылі павестку на тое, што ён з'явіўся у міліцыі ў Пінску о 9:30, і он там туды пайшоў, і потым шмат гадзінаў не было ніякага сігналу. На шчасце, аказалася, што калегі выйшлі на вольнасць, на свабоду, і Віктар, і таксама наш калега-аператар. Ну, але вядома, што гэта сітуацыя такая, што мы бачым, што гэта як бы ситуация, которая показывает, что и во всех областях Беларуси, и мы имели такую ситуацию и у Могилеве, мы имели такую ситуацию у Гомеле, мы имели такую ситуацию так само докладно у Витебску. Зараз мы маем такую ситуацию на Берастэйшчыне ў Пінску. Трывае тэрор супраць незалежных журналістаў. Ці можам гаварыць пра нейкую хвалю, альбо все-таки гэта такая не хваля, а пастаянны потоп, калі ацэньваць рэпрэсіі, як у прыватнасці белсатаўцаў, гэтак і агулам незалежных журналістаў? Ну, натуральна, што эта хваля трывае даўно ўжо. Мы ведаем, што нашы калегі
Катя Андреева, Даша Чульцова, так само Катя Борисевич Студбая у турмі ўвогуле сидять. Що тичиться інших, то ми маємо до чинення з таким якби регулярним тиском. Так, от вони починають по областях. Почали від Гомеля, потім там Городенська область, потім там Менськ, потім знову Російська область. Тобто, якби я думаю, що влада рихтується, гэты, так сказать, режим рихтується до 25 сакавіка, чтобы, принамсі, не то, що там усіх посадити у турму, але принамсі рихтуються до того, щоб натиснути на кожного, щоб 25 сакавіка не було ніякої інформації ані з Менську, ані з регіонів. Ціск, страх, гвалт, рэпрэсіі адзінае, што могуць прапанаваць так званыя ўлады беларусам. Ну што ж, што прапануем мы ім, астатнія грамадзяне, у прыватнасці незалежныя журналісты? Ну, канешне, каб найперш гэта ўсё скончылася, каб яны ўрэшце сышлі і не мучылі ані людзей, ані Беларусь. Алексей, дзякуй вялікі за каментар. Алексей Дзекавіцкі, намеснік дырэктара Белсату, быў з намі на відэасувязі. Ну і у працяг вось таго, якая ж у нас улада, ці можна яе наагул называць уладаю. Вось давайте вось яшчэ адна гісторыя, гэтым разам не пра журналіста, але таксама пра нашага суграмадзяніна. Спачатку яго збіў аўтазак, затым збілі амапаўцы, пасля чаго ён трапіў у шпіталь, а потым за краты. Ну а зараз яшчэ і атрымаў 2 гады калоніі. Суддзя цэнтральнага раёну Менску Вікторыя Шабуня прызнала палітвязня Ягора Сагойдзя вінаватым ва ўдзеле ў масавых беспарадках у Менску і вынесла яму вырак роўна вось колькі патрабаваў памочнік пракурора Арцём Цвяткоў. Абвінавацілі Ягора Сугойдзя ва ўдзеле ў групавых масавых мерапрыемствах. Паводле версіі следства, мужчына выйшаў на праезную частку вуліцы і заскочыў на аўтазак падчас пратэстаў каля стэлы 9 жніўня. Ягор Сугойдзя нібыта зваліўся з аўтазака, калі той рухаўся на поўнай хуткасці. Пасля здарэння мужчына трапіў з траўмамі ў больніцу, а потым яго яшчэ і затрымалі. Ягор Сугойдзь прызнаў віну часткова. На мітынгу быў, але на аўтазак не заскокваў. Адвакат падчас судовага працэсу настойваў, што прызнанне следства атрымала пад ціскам, а падабаронны адмовіўся даць паказанні. Ну і мы працягваем эфір, пераносімся спадарства ў горадню. Працягваем вось гэты сюр, які дэманструюць, давайте не ўлады, можа сёння называць, лукашысты. У горадні забаранілі спектакль, дзе суджаецца фашызм. Пракуратура палічыла, што занадта відавочныя паралелі з цяперашняй уладай. Гаворка пра запланаваную на заўтра пастаноўку «Кадзіш». Акцёраў Ігара Уланова, Алексея Станогу, Паліну Левіну, Аксану Машынкову выклікалі ў пракуратуру. Папярэдзілі, што супраць іх могуць пачаць крымінальную справу за распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай альбо іншай сацыяльнай варожасці. У Фейсбуку Цэнтр гарадскога жыцця пераказаў прэтэнзіі супрацоўнікаў пракуратуры да актораў. У спектаклі «Кадзіш» асуджаецца фашызм, гаворыцца пра канцлагеры і трагічны лёс габрэяў. А менавіта з фашыстамі частка беларускага грамадства асацыюе сённяшнюю ўладу. Ну, ось такія параўнанні непажаданыя ў сённяшніх палітычных умовах. Нельга прадказаць эмоцыі і рэакцыю гледачоў. Я падкрэслю, гэта цытата. Слова «Кадзіш» азначае габрэйскую памінальную малітву. Ну і зараз застаемся спадарства у горадні. Я хацеў бы прадставіць вось вам цяперашнюю размову словамі, вельмі важнымі словамі «no fear», што ў перакладзе з ангельскай азначае «не бойцеся». Гэтыя словы, напісаныя на далоні, паказаў сёння гарадзенскі музыка і актывіст Ігар Банцар усім, хто прыйшоў на абвешчанне судовага выроку яму. На знак пратэсту супраць расправы над ім Ігар трымаў сухую галадоўку. Нейкі папросту нерэальныя цэлыя 16, і вось там яшчэ частку 17-го дня. Сёння суддзя Ленінскага раёну горадні
Наталья Козел признала Ігора вінаватым у хуліганстве за аголены перформанс перад міліцыянтам і выракла яго на 1,5 года гэтак званай хатняй хіміі. Ігора вызвалілі ў зале суду, і ўжо зараз Ігор з намі на відэасувязі з горадняй. Ігор, я цябе вітаю. Добрый день. Вельмі рада цябе бачыць. Ты папросту не уяўляеш, наколькі рады. Все вельмі моцна за цябе перажывалі, вельмі трымалі за цябе пальцы, кулакі. Насамрэч, у мяне і вялікай размовы, нейкіх пытанняў да цябе няма. Мне хацелася б толькі пераказаць табе словы, ведаеш, такой салідарнасці і радасці, што вытрымаў ты гэта, выйшаў адзін супраць усёй гэтай сістэмы. Напэўна, адзінае у мяне да цябе пытанне, як ты сябе зараз адчуваеш? Дякую за добрые словы. Як бачите, я зараз тут накрытый, бо мяне трохи телепае, тому што я, відаць, учора ці калі там прадзьмула у гэтых аўтазаках, у гэтых залях, у зімных калідорах. Таму дрэнна сябе адчуваю і не ведаю, ці не захварэў. Я схуднеў на галадоўцы 10 кілаграмаў, таму вось спрабую піць тут ваду з мёдам, паглядзім, што будзе далей, як арганізм адрэагуе. Для мяне гэта не першая галадоўка была, усе палітычныя галадоўкі заўжды. Як бы калі я маў, арышты, калі былі яшчэ за, скажем так, проста адміністрацыйныя, заўжды палітычныя галадоўкі абвешчвалі. Гэта першая такая жудасна даўгая, таму я не ведаю, што там будзе, але дзякую усім, хто падтрымліваў, і вельмі ўдзячны за просто сотні лістоў салідарнасці з усяе Беларусі. Гэта вельмі дапамагала ў турме, таму я ўсіх заклікаю пісаць, нават калі вашы лісты нібыта не даходзяць. Калі ласка, падтрымлівайце ўсіх тых, хто зараз за кратамі, гэта, напэўна, важна. Ігор, вось гэта 16 з гакам дзён сухого галадавання, гэта сапраўды штосьці нерэальна, гэта не ўкладваецца ні ў якае разуменне. Што табе дапамагала трымацца? Слухайте, калі ўжо мяне судзілі за аголены перформанс, то, напэўна, я магу ў эфіры гэта сказаць. Калі я, по-моему, паміж другой, трэцяй, адміністрацыйным арыштам, который адседзеў у мінулым годзе, біў сабе вось гэтую татуіроўку на галаве, то я ўсе татуіроўкі б'ю, як кажуць, па олдскуле, без замарозкі, без знечулення. І калі я біў гэтую татуіроўку на галаве, было больно. І тады, у той час, калі мне білі татуіроўку, гэта 1,5–2 гадзіны занімала. Я думаў про тое, што, слухай, хлопец, тебе больно, а тых, кого на акрэсце накатавалі, а тых, кого забівалі на акрэсце, ім не было больно. І вось гэта мяне трымала, я зрабіў гэтую татуіроўку, але было вельмі больно. Так і з галадоўкай. Мяне трымала толькі тое, што тут шмат людзей ёсць на волі, которым, напэўна, мой прыклад дапаможа паверыць ва ўласныя сілы, паверыць тое, што ты не адзін, паверыць, што нас шмат. Нават калі хтосьці баіцца выходзіць, як слушна вы заўважылі, на эфір няма страху. І так, як я цытаваў Сократа на сваім апошнім слове, што ад чаго баяцца смерці? А можа, у нашым выпадку, у маім канкрэтна смерць, гэта яшчэ лепшы вынік, лепшы зыход, чым сядзець у турме і гніць 3 гады, як спрабавала, абяцала мне КДБ. Таму хто ведае? І зноў жа, гэта вось моц людзей, моц беларускай салідарнасці, моц нашых всіх гэтых пазітыўных, правда, промняў энергіі. Хаця, канешне, лёгка не было. Гэта было цяжка, але я вытрываў. Паглядзім, я кажу яшчэ раз, я толькі першы некалькі гадзін спрабую выйсці з галадоўкі, паглядзім, як далей будзе, як адрэагуе арганізм. У бліжэйшыя дні, тыдні будзе відаць гэта. Ігор, я не буду ця моцна напружваць, літаральна апошняе я ў ця запытаюся. Вось гэты сённяшні вырак, як ты сам ацэньваеш? Гэта перамога, гэта саступка, гэта все-таки расправа, папросту ў іншай форме. Як ты сам гэта ацэньваеш? Як я гэта ацэньваю? Шчыра мушу сказаць, што як чалавек, які зараз знаходзіцца на волі, то, безумоўна, лепш быць на волі, чым у турме. Я нікому не раю ісці ў турму адназначна. Там нічога файнага няма. Таму, безумоўна, для мяне гэта файна. Праводзіць пятніцы ўвечары з дзецьмі, з жонкай, з бацькамі, гэта з братам. Гэта вельмі файнае адчуванне.
у той же час разумение того, что вырок несправедливый, и яшчэ сколько людей чакае на вырок, и колькі уже атрымалі, колькі поехали. Зноў жа те журналісткі Белсату, іншыя незалежныя журналісты, зараз справа весны, гэтак далей, то як бы, ну, у меня просто няма сілаў радавацца, і калі мы уже зараз, правда, задаволеныя тым, что не за кратами, а хоть там на хімію, далі яшчэ вось гэты, можа, тыдзень другі пагуляць на волі, то я мог бы сказаць, што файны вырак, але, слухайце, ну гэта абсурд. Файна, што мяне судзілі за арт-перформанс, ну, файна, што людзей судзяць ні за што па надуманых, правда, нейкіх артыкулах, файна, што няма аніводнай крымінальнай справы за перабольшванне службовых паўнамоцтваў з боку міліцыі. Ну, слухайце, я думаю, тут я лепш промаўчу, а беларуская рэчаіснасць даць самы лепшы адказ, што тое, што адбываецца наўкола і са мною тым ліку, гэта все, ну, поўная цырк абсурду, безглуздасць. Ігору, я глыбока веру, што злачынцы ўсё-такі сапраўдныя злачынцы, яны адкажуць за ўсе злачынствы абавязкова, і я спадзяюся, што гэта таксама наблізіць той момант, калі ўрэшце зможам з табой убачыцца асабіста, абняцца, дружа, трымайся і аднаўляйся, калі ласка. Но эфір, не бойцеся, гэта нязломлены Ігор Банцер з намі на відэасувязі з горадні. Дзякуй вялікі табе, дружа, дзякуй вялікі, трымайся і аднаўляйся. Вось такі папросту чалавек, такі папросту нереальны чалавек Ігор Банцер, чалавек, які пайшоў супраць гэтай сістэмы, і можна сказаць, што выстаяў, і ён яе зламаў, а не яна яго. Я, спадарства, выбачаюся, магчыма, я збіваюся там на нейкі пафас. У мяне ў часе этой размовы слёзы стаялі ў вачах. Я не вельмі ведаю, як там далей нам весці эфір. Але паспрабуем, мы не пойдзем далёка ад горадня, ад гарадзенскіх тэмаў. У Берасці, горадня, цяпер таксама і ў Баранавічах польскія школы зазнаюць ціск. У іх генеральная пракуратура распачала адмысловае правяранне. А баранавіцкае ўпраўленне па адукацыі пільна збірае звесткі пра дзяцей, якія наведваюць польскі дом. Гэта тая меншасць незгодных з рэжымам людзей, которые патэнцыйныя не электарат існуючага строю, існуючай лады. Таму іх трэба, конечно, ціснуць, што, як же ж по-другому. Гэта змаганне з нязгоднымі, з людзьмі іншых перакананняў. Школы польскай меншасці правярае пракуратура, санітарныя службы, пажарныя, ды нават ідэолагі, следчых цікавяць дакументы, крыніцы фінансавання, педагагічны склад. Таксама запрошваюць звесткі пра дзяцей. Напярэдадні берасцейская пракуратура падала ў суд пазоў аб ліквідацыі польскай школы. Яе дырэктарка і сууснавальнік падазраюцца ў дзеяннях, скіраваных на распальванне нацыянальнай і рэлігійнай варожасці ды рэабілітацыю нацызму. Пракуратура актывізавалася пасля школьнай імпрэзы, прысвечанай гісторыі Польшчы. Курсы ж польскай мовы, на думку следчых, абясцэньваюць памяць беларускага народу. Ну, я спадзяюся, у нас зараз ёсць сувязь, спрабуем злучыцца на тэлефоннай сувязі з горадні. З намі старшыня непрызнаванага, але сапраўднага Саюзу палякаў Беларусі Анжэліка Борыс. Спадарня Анжэліка, вітаю вас. Добрый вечар. Спадарня Анжэліка, ну вось размаўлялі мы раней вось пра ўсю гэтую сітуацыю, пра гэтую хвалю, якая пачалася. І хваля гэта неяк не спыняецца. Тут ужо і школу ліквідоўваюць у Берасці, пайшлі па іншых гарадах, бяруць спісы гэтых дзетак, якія прыходзяць навучацца, вывучаць родную сваю польскую мову. Як нагул гэта ацэньваць? Што гэта такое адбываецца? Ну, гэта такі моцны ціск і на дзяцей, і на бацькоў. Гэта, ну, перш за ўсё, такая дэманстрацыя сілы і, конечно, такая шырокая, ну, можна сказаць, вайна, ну, ліквідацыя польскай мовы. І, конечно, перш за ўсё, гэта моцнае палохванне.
Так, тому що ось ситуація така, коли просто арештовують директору легальної організації, яка проводить навчання польської мови. Треба задемонструвати, що ось є ворог зідентифікований. І ось все, що зв'язано з польською культурою, з польською мовою, це ось некі осередки, нібито екстремістські. Так? І ось тут ми будемо шукати посеред гэтых асяродкаў экстрэмістаў, якія распальваюць нацыянальную там рознь, экстрэмізм. Ну і, конечно, гэта такі моцная фаля запалохвання. І яна шырокая фаля, тому што калі патрабуюць спіскаў, то это зразумела, што будуць апытваць і дзяцей, і бацькоў, і шукаць нейкіх там. Калі так старацца шукаць, то, конечно, напэўна, штосьці знайдуць, так, каб вось максімальна расправіцца з гэтымі са школамі, у якіх адбываецца навучанне польскай мовы. Паслухайце, а паводле вашай ацэнкі, чаго тут все-таки больш? Гэта вось такого унутранага, то бок Лукашенко лічыць, што вось палякі, грамадзяне Беларусі, вось гэта ворагі лукашэнкавага рэжыму у сілу таго, што сярод іх найбольш такія распаўсюджаныя незалежніцкія погляды і нават прабеларускія погляды. Ці тут таксама вялікая вага і такая вонкавая Лукашенко спрабуе, як вось той дваравы гопнік, неяк выстаўляцца ў позу перад Польшчай, бо мы памятаем пра высылку 2 консулаў таксама польскіх з Беларусі. Як бы вы ацанілі? Гэта ўсё-такі ўнутраная справа ці скіраваная так вось на афіцыйную Варшаву? Я думаю, што гэта справа ў кільку кірунках. Перш, гэта ўнутраная справа, так як уся сітуацыя ў краіне з нашым грамадствам. Гэта перш за ўсё моцны ціск на ўсе слаі грамадства. І, конечно, другая справа гэта таксама паказанне вось Польшчы сваёй пазіцыі дэманстрацыйнай, што вось мы тут расправімся з усім, што вы тут вот маеце сваю польскую меншасць, маеце сваіх палякаў. Вось эта вайна, конечно, з польскай мовай, гэта вельмі такія жорсткі, і непрыхыльныя дэманстрацыі такой жорсткасці ў стасунку вось да Польшчы, для таго, што Польшча падтрымала грамадства Беларусі. І, конечно, ўлады Беларусі ніколі нас вельмі не любілі, можна так сказаць, і гэта як бы вайна, которая яна доўжыцца многа гадоў. Вайна з польскай мовай, вайна з польскай культурай, гісторыяй. І, конечно, вось такі момант, калі ідуць закручванне гайкі ўсяму грамадству, то вядома, што яно таксама будзе датычыць усіх. Мы ж грамадзяне Беларусі, то есть гэта ясна, што будзе датычыць усіх. Вось. І тут дэманстрацыя і сілы для Польшчы, і таксама паказ вось для унутры краіны, што мы тут зробім парадак з усімі, не гледзячы тут ні на каго. Таму што гэта ўжо не ўходзіць толькі як бы саюз палякаў, які яны не прызнаюць. Гэта вельмі шырока, гэта і арганізацыі, вось гэты форум ініцыятыў лакальных, гэта легальная арганізацыя, невялічкая, легальная, вось якую ўлады самі вось і зарэгістравалі. Таму гэта вельмі такі шырокі спектр дзеянняў і, можна сказаць, датычыць у цалосці польскай меншасці на Беларусі, і такі шырокі круг гэтага ўсяго дэманстрацыйны перш перад Польшчай, і другі гэта унутры краіны. Просто задэманструем, што вось вораг знайдзены, і мы просто зробім парадак. Спадарня Анжаліка, дзякую вам за сённяшні каментар. Прыміце словы салідарнасці. Уласна, як ад журналіста, таксама як і ад земляка. Я не той, што там упэўнены, перакананы. Я цудоўна ведаю, што ніякі Лукашенко не здолее ўбіць клін паміж беларусамі, палякамі ды іншымі нацыянальнасцямі аднаго беларускага народу. І, канешне ж, будзем і надалей разам. Дзякую вялікі вам. Анжаліка Борыс, старшыня Саюзу палякаў у Беларусі, была з намі на тэлефоннай сувязі з горадні. А зараз, давайте звернемся да пытання пра тое, хто ж насамрэч не хоча мірнага развязання вось гэта супрацьстаяння лукашыстаў і беларускага народу. Дык вось, лукашысты абмежавалі доступ да сайта «Голас», дзе ідзе галасаванне пра мірныя перамовы з уладамі
з удзелам АБСЕ, ініцыяваныя Святланай Ціхановскай. Карыстальнікі правайдераў МТС і Лайф паведамляюць, што старонка альбо не грузіцца на агул, альбо з'яўляецца паведамленне, што доступ да рэсурсу абмежаваны на падставе рашэння Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь, прынятага ў адпаведнасці с законом. Режим, он блокирует сайт, на котором есть просто счетчик, но при этом он не может заблокировать самих чат-ботов, в которых происходит все движение. Мы даже добавили команду в чат-бот, чтобы люди могли смотреть результаты прямо там. Это команда /results. Поэтому сайт, по сути, теперь людям вообще особо и не нужен. Распрацоўнікі «Голасу» адзначаюць, што за час існавання платформы са жніўня мінулага года ўлады блакуюць платформу ўжо 6-й раз, але гэта абсалютна не замінае працы. Доступ да заблакаванага сайту магчымы праз VPN. А прагаласаваць можна праз Telegram ці Viber. Галасаванне на платформе «Голас» плануецца працягваць прынамсі да 25 сакавіка. Ну і таксама дарацца Святланы Ціхановскай у справах замежнай палітыкі Франак Вячорка распавёў у часе прэс-канферэнцыі пра зробленую працу і перспектывы вось гэтых самых перамоваў з уладамі. Была зробленая вялікая праца, каб мы прыйшлі да гэтага моманту. У нас ёсць пазітыўныя сігналы ад нашых замежных сяброў, ад міжнародных арганізацыяў. Мы лічым, што перагаворы павінны пачацца ў маі, але да гэтага часу павінны адбывацца кансультацыі і экспертныя сустрэчы з рознымі бакамі ў розных фарматах. У тым ліку з прадстаўнікамі патэнцыйных медыятараў, у тым ліку з прадстаўнікамі Расіі і, безумоўна, з тымі, каго будзе дэлегаваць рэжым Лукашэнкі, калі гэта будзе адбывацца. Мэта наша гэта выбары ў гэтым годзе, і учора дэлегацыя Еўрапейскага саюза ОБСЕ пацвердзілі падтрымку гэтай мэце. Каб выбары адбыліся не ў 2022 годзе, гэта дэкляраваў Лукашенко на ўсебеларускім народным сходзе і іншыя прадстаўнікі, а менавіта сёлета. Ну, ўжо зараз з намі у студыі спецпрадстаўнік Святланы Ціхановскай па выбарах Александр Шлык. Александр, вітаю. Добрый день. Я так разумею, што вось галасаванне на платформе «Голас» гэта адзін з этапаў, па сутнасці, які вядзе, уласна, і да новых сумленных выбараў. Ці слушна я разумею? Ну, на самом деле, главной целью переговоров будут, конечно, досрочные выборы. Шмат было пытанняў і нараканняў, як заўсёды, на жаль, бывае у беларускім грамадстве, як толькі з'явілася вось гэтае галасаванне. А як жа ж так, раней гаварылі, што не будуць размаўляць з Лукашэнкам, перамаўляцца, ну і таксама не будзе ніякіх выбараў з ягоным удзелам. Вось выбары, которые мяркуецца, пра якія будзе перамаўляцца, яны прадугледжваюць удзел Лукашэнкі ў іх ці як? Ну, я думаю, это больше политический вопрос, не настолько технический. Это, наверное, будет предметом переговоров, само собой, но если смотреть на закон, то гражданину Лукашенко пока что ничто не мешает участвовать в выборах. Пусть собирает 100 тысяч подписей, посмотрим, как это будет. Ну, калі не будзе сядзець у турме. Між тым, ён сёння заявіў, дарэчы, што ён там ужо прыгледзеў сабе двух магчымых прэтэндэнтаў, сваіх пераемнікаў, назваў чамусьці Караніка і чамусьці назваў Караева, которых нагул не нарадзіўся нават у Беларусі, нарадзіўся ў Асетіі. Я хацеў удакладніць па гэтых выбарах. Калі яны будуць, то гэта якія выбары будуць? Што вось это такое? Новыя выбары пад эгідай АБСЕ. Гэта як? Ну, во-первых, мы не говорим о выборах под эгидой ОБСЕ. Як гэта правильно гучыць? Я думаю, что в любых нормальных выборах участвуют международные наблюдатели, в том числе это ОБСЕ. И международное наблюдение совершенно естественный процесс, и это совершенно нормально. Но это не значит, что эти выборы проводятся каким-то образом под эгидой ОБСЕ. Выборы будут проводиться белорусами для белорусов. Перамовы пачнуцца ў траўні, у гэтым годзе, магчыма, і адбудуцца гэтыя выбары, а калі? Гэта вось адразу пасля траўня, у чэрвені, ліпені, як плануецца? Ну, нужно смотреть на календарный план, в принципе, и нужно смотреть на то, когда будет принято решение о том, что выборы будут происходить. Для этого нужно, чтобы вакансия президента оказалась открытой.
человек, который занимает должность президента, должен подать в отставку, и после этого могут быть объявлены досрочные выборы. Но давайте вернемся к предыдущему вопросу. Какие должны быть выборы? Выборы должны быть, во-первых, прозрачные, во-вторых, честные, в-третьих, справедливые. И сегодня, как вы, наверное, знаете, мы начали публиковать проекты постановлений Центральной избирательной комиссии для общественного обсуждения. Само собой, это проекты, и мы будем смотреть на те комментарии, которые приходят, обрабатывать их, обговаривать. Я уверен, что будет много хороших идей, как эти проекты можно улучшить. Есть, как мы в прошлый раз разговаривали здесь на Белсате, есть 4 момента, которые нужно отрегулировать в рамках действующего законодательства. Это формирование комиссий, это проверка подписей для регистрации кандидатов, это доступ наблюдателей и их права, и это подсчет голосов на участках. Мы начали публиковать постановление Центральной избирательной комиссии с, наверное, таких самых и популярных тем. С тем подсчета голосов и темы доступа наблюдателей. И проект постановления о подсчете голосов включает в себя также и проект протокола. И это новый проект. Его можно сравнить с тем протоколом, которым пользовались участковые избирательные комиссии на выборах до теперешнего времени. Ще такі момент, я не ведаю, гэта, напэўна, таксама можна аднесці да палітычных склад ЦВК, ці гэта ці все-таки тут і тэхнічнае ёсць, што цалкам неяк новыя набірацца будуць вось склад камісіяў, цэнтральнай выбарчай камісіі, як ці прадугледжваецца гэта неяк вось планамі? Ну, вообще, формирование Центральной избирательной комиссии описано в Избирательном кодексе. Если не ошибаюсь, статья 31, именно там прописано, как формируется Центральная избирательная комиссия. Кодекс по нашим планам, в связи с тем, что выборы нужно будет проводить быстро, должен оставаться в силе. И в рамках этого кодекса должна быть сформирована Центральная избирательная комиссия. Почему я говорю «должна быть сформирована»? Потому что одним из ключевых моментов проведения честных выборов является доверие граждан к тем органам, которые проводят эти выборы. Мы ж цудоўна разумеем, што давер можа быць тады, калі не будзе ярмошынай і гэтых маленькіх ярмошыных, которые вось на месцах. Ну, я думаю, что доверие создается не благодаря тому, что кого-то нет. Доверие создается благодаря тому, что там есть кто-то, кому можно доверять. Ці азначае гэта, што будзе нейкая там празрыстая працэдура, выбор гэтых людей, которые туды будуць прыходзіць? Процедура, как я говорил, описана избирательным кодексом. И там есть довольно большая роль президента в назначении членов избирательной комиссии, в назначении кандидатуры председателя избирательной комиссии. И ну, это закон. Яшчэ такое пытанне. Я ведаю, што вось прапанову па перамовах, прынамсі Святланы Ціхановскай, па перамовах з уладамі падтрымалі ўжо Еўразвяз, падтрымала ЗША, падтрымалі. А наконт вось новых выбараў, ці ёсць нейкая рэакцыя, ці ёсць нейкі кантакт якраз па рыхтаванні новых выбараў у Беларусі? Ну, я тоже заметил, и это замечательные новости, что и делегация Европейского Союза при ОБСЕ, и делегация Соединенных Штатов вчера выступили с заявлениями на заседании постсовета ОБСЕ. Оно обычно по четвергам и проводится. И это была очень быстрая реакция. И это была реакция, которая поддерживает идею того, что переговоры нужны. Потому что все, мне кажется, хорошо понимают, что из сложившейся ситуации нужно выходить мирными способами. Выборы – это мирный способ решать конфликты. Хорошие выборы – это мирный способ решать конфликты. И переговоры – это тоже мирный способ выходить из кризисной ситуации. Что касается именно выборов, ну, вообще здесь роль международных партнеров, конечно, может существовать. Но главным образом, и повторюсь, что выборы в Беларуси должны проводиться белорусами. Мы, конечно, можем услышать какие-то комментарии, предложения, экспертные оценки от партнеров за границей. Но главным образом вот проекты, которые мы сегодня публиковали, они созданы белорусами для белорусов. И в первую очередь мы ждем комментариев на сайте Светланы Тихановской. Я готов получать комментарии, уже некоторые приходят и в Телеграме, и имейлом. Есть интересные идеи. Я думаю, мы будем со следующей недели очень активно общаться с всеми, кто заинтересован, предоставить свои комментарии. Всех приглашаю оставлять. Максима, некий цікавый комментарий зараз можно привести? Конечно. Что?
Ну, один из интересных комментариев – это почему бы нам не нумеровать бюллетени. Тогда будет подсчет совершенно прозрачным, мы будем знать, что вот бюллетень номер 1 был опущен в урну. Мой ответ довольно простой, но, к сожалению, если нумеровать бюллетени, это нарушит тайну голосования. Таємниця голосування. Да, но идея именно в том, чтобы сделать подсчет как можно более прозрачным. И вот, например, я могу привести позитивный пример, да, хороший момент, хороший комментарий был мне вот на e-mail послан такой, что ну теперь понятно, что протокол это не только бумага, протокол это то, что помогает сделать подсчет голосов прозрачным и то, что называется step-by-step, да, шаг за шагом. Потому что сейчас, вот, ну, если хотите, могу объяснить. Ну, на жаль, у нас час вельмі абмежаваны, таму на сёння, магчыма, мы спынем, але я думаю, што яшчэ працягнем, тым больш праца гэтая працягваецца. Я б хацеў сам адказаць на адзін вось такіх распаўсюджаных каментароў, што пра тое, што дзеляць скуру незабітага медведя загадзя. Не, гэта папросту праца на будучыню, і гэта ўсё мы будзем абмяркоўваць таксама і ў эфіры Белсату. Спасибо большое. Дзякуй вялікі. Александр Шлык, спецпрадстаўнік Святланы Ціханаўскай па выбарах, якія маюць адбыцца, і ад сябе дадам, спадзяюся, без злачынцы Лукашэнкі, без злачынцы Ярмошынай і так далей. Быў з намі у студыі, ну а мы працягваем эфір, і ранейшы партнёр больш не будзе прадаваць беларускім уладам тэхналогіі ўзлому тэлефонаў. Ізраільская кампанія Celebrity, што выпускае праграмныя комплексы для вымання звестак з мабільных тэлефонаў, пастанавіла спыніць продаж свайго абсталявання ў Беларусь і Расію. Першым пра Celebrite нам паведамілі супрацоўнікі Байпол. Яны казалі, што на працягу доўгага часу менавіта Celebrite дапамагае беларускім спецслужбам заходзіць у смартфоны актывістаў, журналістаў, затрыманых падчас акцыяў, атрымліваць доступ да асабістых дадзеных. І Celebrite меў гэтыя кантракты з беларускімі ўладамі на працягу доўгага часу. І некалькі разоў мы падымалі гэтае пытанне. У сродках масавай інфармацыі, у размове з амбасадарам, наша просьба была праверыць, паглядзець, паўплываць, каб Celebrite не дапамагаў рэжыму. Кампанія Celebrite падае тэхналогіі праваахоўнікам для законнага атрымання лічбавых доказаў у часе крымінальных расследаванняў, якія дазваляюць здымаць паролі на мабільніках і планшетах, ды аднаўляюць інфармацыю, якую карыстальнік выдаліў. Аднак простое, што і ў Беларусі, і ў Расіі гэтай тэхналогіі выкарыстоўвалі перадусім для ўзлому тэлефонаў апазіцыянераў, Celebrite адмовілася ад паставак абсталявання спецслужбам гэтых краінаў. Ну, яшчэ адна тэма, якую папросту немагчыма не згадаць сёння. Якраз сёлета спаўняецца, і сёння таксама, можна сказаць, спаўняецца 15 гадоў ад пачатку адных з самых буйных паслявыбарчых пратэстаў у Беларусі 2006 года. Тады дзесяткі тысячаў чалавек, нязгодных з вынікамі галасавання, выйшлі на цэнтральную плошчу у Менску і разбілі намётавы гарадок. У выніку брутальнага разгону, паводле афіцыйных дадзеных, арыштавалі больш за 500 чалавек. Падзеі, якія асабіста ў мяне, як аднаго з абаронцаў вось той плошчы Каліноўска, пакінулі ўражанне на ўсё жыццё. А што пра тыя падзеі памятаюць менчукі? Давайте запытаем у іх. Самосознание поднялось у людей, они уже не допустят такого, что происходит теперь. Я тогда только в школу пошел, поэтому нет, вообще ничего не помню. Те годы я, конечно, памятаю, но я в те годы был во внутренней политической миграции. Я никуда не ходил, я понимал, что это бессенсовно. Находился недалеко, наверное, за полчаса до разгона пришел домой. Случайно получилось, потому что замерз. Пошел к себе в мастерскую и включил интернет. Тогда это трансляции ВКонтакте были. И как раз вот буквально полчаса побыл дома и начался разгон. Это еще хуже, чем в 2006 году. Это намного хуже. И что он творит? Я без слез не могу говорить об этом. То же самое, только не так сплоченный народ был, а применялись все равно насильственные действия со стороны властей. Народ тогда был более добрый, более такой, знаете, от сердца. У него все и шло от души. А вот сейчас просто народ запуганный. Просто жалко вот так довести народ. Ну, извините, конечно,
про это время я просто не хочу разговаривать. Тогда просто люди действительно не были готовы к этому, однозначно не были. Ну, сейчас уже да. Сейчас, я думаю, поколение сменилось реально, и люди по-другому стали думать. И, ну, сейчас однозначно. Я думаю, что результат будет лучше, чем в 2006 году. Ну, ось як будзе зараз, як было тады, давайте паразмаўляем пра гэта з Александром Міленкевічам, які ў 2006 годзе быў кандыдатам на прэзідэнта, адзіным кандыдатам ад аб'яднанай апазіцыі. Спадар Алесь, вітаю вас. Добрый вечер. Паслухайце, я глядзеў сёння стрым на Еўрарадыё, дзе вы адказвалі там пра паразы, пра перамогі. Я не буду вас пра гэта пытаць. Я хочу вас спытаць, што вам найбольш запомнілася вось з тых падзеяў 2006 года? Ну, першае, я думаю, што памятаецца многае, але галоўнае, мне здаецца, это тая энергетика, якая была у пратэстоўцаў, асабліва на плошчы. Такое пачуццё адзінства, плечо к плечу, солідарнасць. И вот это вот засталося, потому что первый раз, по-перше, сама оппозиция объединалась. Это так само великое досягнение, нелегко демократы объединовываются, это диктаторы запросто. И так само люди, которые подтримливали нас, у час сустрэчаў, которые разгонялись и не дозволялись часто, у час арештов, у час площади. Вот эта вот энергия того часу, я думаю, что она заслуговывает памяти. Паслухайце, наколькі сёння важна праз 15 гадоў узгадваць вось плошчу 2006 года, наколькі все-таки гэта важная падзея была ў найноўшай гісторыі Беларусі, і ці можна з яе рабіць нейкія высновы для цяперашніх часоў? Я думаю, что памятать трэба ўсё, нават адзіночныя пратэсты, невялікія пратэсты. Или там пратэсты, як 2006 года, калі выйшло больш за 30 000 чалавек, не гледзячы на жорсткае папярэджанне, кожны, хто выйдзе, будзе тэрарыстам, а у нас за гэта расстрэл. Так казалі і КДБ галоўны, і міліцыянер галоўны, і прокурор. Я думаю, что чаму важна памятаць? Таму што без памяти мы заўсёды кажам, нема будучыні, а памяць мусіць быць і аб тым, што было зусім недавно. Рэвалюцыі часцей за ўсё не робяцца ў адзін прыём, яны хвалямі. І ў палякаў так было, і ў расійскай імперыі так было. І ў нас, пэўна, так. І можна лічыць, што это ўсё хвалі пэўнай рэвалюцыі, таму што берем лозунги, з якімі мы ў 2006 выйшлі, Валерак. Но это ж такія свабода, праўда, справядлівасць. Ці сёння это не актуальна? Абсолютно актуально. И тому я думаю, что это вельмі важна, пераемнасць пакаленняў, и важно, чтобы кожны ценил уклад кожнага. Хтосьці прыадчыняе дзверы, а хтосьці потым ім насцеж іх адкрые. Так і ў нас будзе абавязкова. Зараз пэўная такая ёсць засмучанасць, што вот столькі выйшла, неверагодная колькасць людзей, прыгожыя пратэсты натхняючыя, они выйгралі. Я думаю, что трошки сумна, але абсолютно отчаиваться не трэба. Нас упершыню большасць. Вот гэта колоссальная перамога. И мы верим у тое, что хутка будзе свобода, хутка будзе у Беларусі незалежнасць сапраўдная. И вот гэта трэба верыць, вера пераможа и правда пераможа. Про тое, што нас чакае наперадзе, пра сённяшні дзень яшчэ хацеў крыху пазней пагаварыць, але вось вяртаючыся да 2006 года, на вашу думку, чаго тады не хапіла для перамогі? Бо я вось нават сёння размаўляў з сваімі сябрамі, з якімі там быў на той плошчы, і хтосьці дзяліўся ўспамінамі, што яны верылі тады моцна ў перамогу. І іншыя казалі, мы ведалі, што нічога не адбудзецца, перамогі не будзе, але мы шлі, таму што гэта была справа гонару. На вашу думку, чаго тады не хапіла для перамогі? Я думаю, самое галоўнае – это шырокай падтрымкі людзей, беларусаў. Гэта быў год, як вядома, з самага вялікага такого піку ўздыма эканомікі лукашэнкаўскай. Зарплаты раслі, дабрабыт рос, Расія дапамагала моцна. І ўсе думалі, што так і будзе далей, ну чаму трэба штосьці мяняць, калі і так ужо не кепска. І там з нашымі гэтымі лозунгамі, про якія мы толькі што сказалі, я думаю, што і ў Швецыі не выйграеш выбары, у Швецыі трэба казаць і пра сацыяльныя праблемы, а мы як бы больш за ўсё пра маральныя каштоўнасці. Гэта важна. І мы таксама верылі, вот тыя, што займаліся, і вы гэтым удзельнічалі, гэтай кампаніяй, мы верылі ў тое, што можам перамагчы.
Але ўсё ж таки я думаю, что вот мы выбрали максимум колькі маглі, гэта прыкладна каля 30% выбрали голосов, але магчыма Лукашенко и не перамог. По крайней мере, у нас у штабе была такая информация от экзит-полов, что Лукашенко набрал 47%. То есть борьба была, але все-таки большасць белорусов хотела, вот як нам сегодня кажут, тихо-тихо, никаких перемен, не кранайте историю, вот будем жить с правадыром далей. Сегодня так уже кажа абсолютная меньшасць. Спадару Алесь, я прапановую зараз даць слова таксама іншым удзельнікам тае плошчы, якія падзеляцца ўспамінамі, а пасля мы яшчэ вернемся да размовы. Добра? Тады, спадарства, я яшчэ раз нагадаю, 15 гадоў таму адбылася масавая акцыя пратэсту супраць сфальшаваных прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. Тады на Кастрычніцкай плошчы ў Менску сабралося, паводле розных падлікаў, да 30, паводле міліцыі нават было 34 тысячы чалавек. Спадар Александр гэта гаварыў сёння ў стрыме на Еўрарадыё. Ужо на наступны дзень тады паўстала намётавае мястэчка. Як змянілася жыццё удзельнікаў тагачаснай акцыі пратэсту, узгадваюць уласна сведкі падзеяў у матэрыяле Насты Каханович. Вот у меня еще номера, которым 15 лет. Влада номер, Димки, Костика, Кирилла и Ваня. Все? Да, 6 мы были. Так, все. У нас было 6. Номера уже у них поменялись, у Костика уже канадский. У тебя, Влад, этот же номер? Нет. Уладзіслаў і Владзімір узгадваюць супольную адсетку на Акрэсціна пасля плошчы 2006 года. Яны былі ў адной камеры, ды захавалі сувязь цягам 15 гадоў. Спачатку у нас была пробежка, мы бегали по коле, по периметру. Потом там отсискалися, по-моему. И еще зарадку робили, а потом уже гуляли у хатабол. А помнишь, сколько хлеба нам давали? Когда нам давали дастаткова шмат, там хтосьці нават фігуркі вылепліваў. Хатабол гэтак назвалі боулінг з пальчатак і пустых бутэлек. На 10 дзён у камеру Владзімір трапіў выпадкова, паказваў французскай сяброўцы сталіцу і да апошняга спадзяваўся, што адпусцяць. И вот когда мне сказали, что ты осужден на 10 суток, то есть как бы ни за что, вот тогда у меня как молния по всему телу прошла, я сказал для себе сам, теперь я буду в политике. Плошча змяніла жыццё мужчыны, ён стаў актыўна цікавіцца палітычнымі падзеямі ды пратэставай музыкай. У жніўні 2020 года быў збіты, трапіў яшчэ раз на Акрэсціна. Ён параўноўвае зняволеных летась і ў далёкім 2006 годзе. Было больше идейных людей, вот именно. В этот раз задерживали просто людей абсолютно не имеющих никакого отношения. То есть, хотя и я в 2006 так попал на Акрэсціна. То есть это, в принципе, такая фабрика оппозиционеров. Уладзіслаў жа наадварот 15 гадоў таму ішоў мэтанакіравана на плошчу. Ён неаднаразова быў назіральнікам на выбарах. Мужчыну затрымалі на другі дзень сакавіцкіх пратэстаў і завезлі на Акрэсціна. Пастаялі ў калідоры, можа, пару гадзін, тварам да сцяны. Сярод нас апынуўся грамадзянін Польшчы, сярод тых, хто быў у калідоры. Яго адвялі кудысьці там пад лесвіцу, патапталіся па спіне, памятаю, што потым сляды былі на курсе. Акцыя пратэсту супраць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў 19 сакавіка 2006 года сабрала ў сталіцы да 30 тысяч чалавек. На наступны дзень на Кастрычніцкай плошчы паўстала намётавае мястэчка. Некаторыя тут жылі, а многія прыходзілі пасля працы падтрымаць пратэстоўцаў. Ведалі, што трэба на дзяўчатах как-то это ўсё хаваць, так? Тут ролтан, тут пачак солі, тут нейкія цыгареты, тут запалкі, вось. І хлопцы стаялі з міліцыянты, не памятаю я, можа і амап, вось, але ж дзяўчат яны не шапалі. Намётавае мястэчка разбурылі ўначы на 24 сакавіка, а на наступны дзень у дзень волі разагналі шэсце, якое ішло на Акрэсціна. Падчас разгону Святлана атрымала дручком па шыі. Доўгія гады гэта быў вельмі вялікі страх. Мне было вельмі страшна. Я
і зараз, калі бачу міліцыянтаў, мне страшна. Падчас сакавіцкіх пратэстаў затрымалі некалькі соцень чалавек, у тым ліку тагачаснага кандыдата на прэзідэнцтва Александра Казуліна. Яго асудзілі на 5 гадоў зняволення за хуліганства і за арганізацыю дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Але вызвалілі праз 2 гады пад ціскам міжнароднай супольнасці. Наста Каханович, Белсат. Ну что ж, мы вяртаемся ў студыю, гаворым пра плошчу 2006, якая ўвайшла ў гісторыю таксама як плошча Каліноўскага. На відэасувязі з Беларусі з намі тагачасны кандыдат на прэзідэнта Александр Меленкевич, а ў студыі з'явіўся таксама палітык Вячеслав Сіўчык, які таксама браў непасрэдны удзел і ў абароне вось уласна гэта намётавага мястэчка на плошчы Каліноўскага. Спадар Алесь, вітаю вас яшчэ раз, і вас, спадар Вячеслав, таксама вітаю ў студыі. І дазвольце, спадар Вячеслав, вам першае пытанне тады зараз задаць. Вам што галоўнае ўзгадваецца? 2006 год, праз 15 С вашего дозвола все-таки я выкарыстаю эфир Белсат для того, как повіншаваць всех тых, кто был на площади Калиновского. С 20-го в любой інший день всех тех, кто приходил бы, это так сам был подвиг. Вось. Всех, хто в этом удзельнічаў з 15-й гадавінай, сапраўды іскравай беларускай гістарычнай падзеі, бо плошча Каліновского это был менавіта беларускі нацыянальны чын. Энергетика, про якую уже казал спадар Алесь, была там беларускай. И самое главное, что эта площадь в первую чаргу и возникла, так, потому что есть белорусская нация, есть проблемы, которые белорусам треба вырашаць самим. І, разумееце, трэба заўсёды разглядаць гісторыю любой нацыі, любой дзяржавы, любого народа в кантэксце. Адна з прычынаў, чаму ўзнікла плошча Каліновскага, так, таму што мы проста хацелі кампенсаваць тое, што было ў 2001 годзе, калі не адбылося вулічных падзей. І вельмі это все складана было. Тут неправильно написано. Я не был комендантом намётавага мястэчка в 2006 годзе ніколі, але ж я прызначал всех комендантаў. Так просто атрымалася, бо тая структура, которая папярэднічала плошчы Каліновскага, так, просто заключила со мной такое пагадненне, што людзі, якія акумуляваны будуць падчас всей іх дзейнасці, яны будуць выкарыстанымі дзеля того, каб адбылася тое, што вы пабачылі. Все, што рабілася ў 2006 годзе, это было надзвычай складана, вельмі цяжка. Я просто один факт приведу, что наметы несколько разов ставились. И первые наметы, которые ставились в натопе... Летели их, забрали. С людьми. Справа тем, что на великий жаль, так, до такой ступени атомизировано громадство, что нават люди, которые приходят сведомо на площадь, так, не до конца разумеют, что отбывается нават на вачах их. Бо треба певний час і треба певні магчимості і певні люди, каб люди об'єдналися дзеля одної ідеї. І тут все вельмі важно робити технологічно правильно. Вот треба обов'язково подякувати кандидату в президенты Александра Меленкевича і ще за одну річ, яка публічно ні разу не гучала. І він мусить був одним білоруським політиком, який розумів, що вулична боротьба – це криху віддільно, і від виборів – це все остатнього. І він ведав і досвід України, там так і було, між іншим. Бо одна справа – вибори, другая справа – это вулиця, де нічують свої власні закони. І тут треба об'єднати як можна більше людей. Як тих, хто затягнутий в вибори, як тих, як я, наприклад, особисто, який в 2006 році, я вже не кажу про тепер, так, лічив, що вибори апріорі в Білорусі немагчимы як выбор, як працэс. І Лукашенко будет проводить выбарчы фарс. Але ж все равно Беларусь застаецца, і застаецца пэўны шанец. І просто в 2006 годзе, я адказваю на тое пытанне, которое уже гучало в студии эфира, вы ж не забываеце, што практычна не было ніякай інфармацыйнай нармальнай падтрымкі кандидату, который не проиграл гэтыя выборы. Я глубоко перекананы, что ніякай плошчы Кастуся Каліновскага немагчыма было бы нікому арганізаваць, калі большасць беларусаў уже тады
не былі супраць Александра Лукашенко. Калі это каму цікава, пасля адкажу на гэтые пытанні. Але ж так, это я просто кажу з таго, што я бачыў, і гэта мусіць самае галоўнае. Спадарства, я вось так руку ўздымаю, тому што у нас насамрэч 3 хвілінкі на ўсё застаецца, на ўсё пра ўсё. І згадывалася тут вось пытанне і важнасць арганізацыі. Спадар Алесь, таксама пытанне да вас. Я хацеў бы, каб вы па чарзе адказалі. Магчыма, спадар Алесь спачатку, потым спадар Вячеслав. Наколькі вось роля арганізацыі папярэдняй, вось гэта супрацьстаяння з дыктатарам, з ягоным рэжымам, наколькі яно тады адыгрывала ролю і наколькі, магчыма, не хапіла ў жніўні 2020 года, наколькі гэта актуальна сёння. Калі можна, па хвілінцы, спадар Алесь, ваше меркаванне. Я коротко попробую сказать, что, конечно, это две разных Беларуси. Сегодняшняя Беларусь, она уже абсолютно не хочет в большинстве Лукашенко. И он состарелый, и он с минулого. И вядома, что пришло выдатное новое поколение, которое хочет жить по-европейски и у белорусской державы. Это абсолютно так. И то, что есть совесть поколения, это вельми важно. Я еще хочу сказать, что сегодня, конечно, у протеста не было тых каштоўнасцяў, з якімі мы выходзілі, там беларускія стихі, еўрапейскія стихі, але гэта не ёсць загана, тому што у пэўным сэнсе гэта дала магчымасць аб'яднаць значна больш людзей, але досвед той плошчы паказвае, што нам трэба думаць пра незалежнасць, трэба думаць пра беларускасць і трэба думаць пра тое, што еўрапейскія каштоўнасці для той групы, што сёння галоўнае у пратэсце, павінны быць вельмі важнымі. Без каштоўнасцяў мы не ведаем, куды ісці. Яны мусяць быць вызначаны. Дзякую вялікі. Спадар Вячеслав, літаральна хвілінка, калі ласка. Я хотел бы звернуць увагу на акалічнасць адну, якая была ў 2006 годзе і аб'ектыўна цалкам адсутнічала што ў 2010, што ў 2020 годзе. Абарона плошчы была вельмі жорстка арганізавана. Это любой человек, который хоть там 2 годины провел в наметах, реально, там левых людей не пускали за периметр. Нельга было трапить на территорию. Так. Все это жестко вельми кировалось. Что хвилина. Менялось весь час. Практически мы же вымушены были просто своими телами оборонять площадь Калиновского. Ну, натурально, так, зусім другой атмосферы адбывался выбарчы фарс 2020 года. На жаль, так, люди чамусьці, побачыўшы площадь Калиновского, лічылі, што яна аўтаматычна ўзнікне і в 2010-2020 годзе. Так не бывае. Все гэта было вельмі цяжка, але падрыхтавана, і самае галоўнае нават не гэта. Хто там рыхтаваў і як. Самае галоўнае, што калі ўзнік вот гэты часовы люфт, с вельми моцными супрацьстаяние со всеми силовыми Александра Лукашенко. Так? Там была проявлена не только мужность белорусов, якой было вельми шмат в 2020 году, правда, и можно ганарыцца, так? Але ж технологично все было зроблено правильно, в том ліку организаційно. Это означает, что организовывать и рыхтавацца трэба заўсёды, и тады трэба было, и трэба і зараз, у тым ліку з дапамогою і спадара Вячеслава, спадара Алеся. Я только дазволю себе вельмі короткую реплику. Так само давайте завтра пригадаем, шановные хлопцы и девчата, кто был на площади, ты кого же нема на гэтым свете, особливо много вельмі наших людей. На великий жаль, так, уже покинули гэтае жыццё. Вельмі много прозвішчаў, нема часу, але ж вельмі баліць, напрыклад, той же доля Миколы Іліна, якого, я думаю, памятаєте спадар Алесь, может быть, спадар Валера, это той активист площади Калиновского, який збитый был 23 сакавіка, калі апошні раз мы спрабавалі доставить биотуалеты на площади Калиновского. Вельмі моцны чалавек і доля сапраўднага патрыота Беларусі, які вымушаны был з'ехаць тады з Беларусі. Ён атрымаў эстонскае грамадзянства. Здаецца, было уладкавана ўжо в жыцці добра, была свая фірма, але ж пачуццё справядлівасці, пачуццё свабоды, так, прымусіла его все-таки приехать в Украину, и он загинул на великий жаль, так, летась на Донбассе. Вечная слава героям, а таму і ў памяць і іх таксама, канешне ж, працягваем змаганне. Дзякуй вялікі за размову сённяшнюю, таксама за змаганне. Спадар Вячеслав Сіўчык, спадар Алеся Меленкевич былі ў нас у студыі. На гэтым на сёння ў мяне ўсё. Я, Валер Руселік, дзякую спадарству за ўвагу. Напрыканцы хацелася б літаральна на момант згадаць санкцыі, масавыя пратэсты, забастоўкі, заклікі ўрэшце да дыялогу, што толькі не прадпрымаюць беларусы у імкненні змяніць нашу краіну да лепшага. Ну што ж, урэшце трэба зрабіць, каб палепшыць сітуацыю ў Беларусі. Мы запыталіся у жыхароў Віцебску.
Грех жаловаться нам на то, что мы плохо живем. Президент о нас заботится, пенсию получаем ее вовремя. Смотрите, какой красивый город и остальные города. Чисто, уютно. Что еще надо? Военных действий у нас нет, какого-то потопа, катастрофы нет. Что получше? Немножко зарплаты побольше. Яшчэ больш аб'яднацца, і нам патрэбна наноў паверыць у свае магчымасці. Патрэбна, каб у беларусаў ізноў нарадзілася надзея, потому что яна реально знікла. Покаяться и творить добрые дела. Я так мяркую, што ўладу. І адразу стане лепш? Ну, не адразу, але немагчыма так жыць. На улицу не выйсці, боишься за дзяцей, за сябе. Хочется еще пожить нормальной, добрым жыццём. Людям надо зарплату немного увеличить, а с силовиков, со всех этих наших олигархов немного поснимать, потому что их зарплаты слишком передутые. А у людей, как взять доярку или тракториста, которые на нас работают, на самом деле, они получают по 300, по 400 рублей. Надо жить мирно и дружно. Больше людей надо, чтобы участвовало, привлекать больше людей на самом деле, потому что очень много людей сидит дома и ничего не делает. Диванные критики такие. Я думаю, что нужно думать позитивно, только о хорошем. Нужно верить только в лучшее, верить в свои силы. Нужно не бояться преодолевать свои трудности, которые перед нами ставят и эпидемиологическая ситуация, и какие-то политические у нас есть вещи. Я думаю, если каждый начнет задавать вопросы себе и работать над собой, я думаю, все вместе у нас все получится. Добрый вечер, шановное господарство, з вами Ярослав Стешик. А на Белсаце, як і штовечар, аб'ектыў, агляд галоўных навінаў. Дмитрий Мезенцев больше не российский амбассадор у Беларуси, але Александр Лукашенко призначил Мезенцева державным секретаром так званой союзной державы России и Беларуси замест Григория Рапоты. А что еще сегодня у новинах? Кожный голос за перемовы личится. Наши партнеры на Западе будут обязательно использовать эти результаты голосования для того, чтобы оказывать дополнительное давление на Лукашенко, на его режим. Спецслужбы отказали блокованием платформы «Голос» и частково интернету. Намётавае мястэчка на Кастрычніцкай плошчы. Як гэта было? Зараз большасць хоча жыць інакш. У нас ніколі не было большасці. Прокуратура і санстанцыя шукаюць польскіх шпіёнаў і нацыстаў сярод школьнікаў. Гэта тая меншасць незгодных з рэжымам людзей, которые патэнцыйныя не электарат існуючага строю. Усяго за дзень больш за 500 000 беларусаў прагаласавалі за неабходнасць перамоваў між апазіцыяй і палітычным рэжымам Лукашэнкі. Святлана Ціхановская заклікала кожнага грамадзяніна наведаць інтэрнэт-платформу «Голас» і выказацца незалежна ад палітычных поглядаў. Каманда Ціхановскай сёння разам з іншымі ініцыятывамі сабрала прэсавую канферэнцыю за перамены ў Беларусі. І вось галоўныя тэзісы. Вчера произошла невероятная вещь, просто ошеломительная. Вчера все чаты бурлили, вчера вся страна бурлила. Вчера люди спрашивали друг у друга, как им проголосовать, как оставить свой голос. На платформе «Голос» никогда не было такого потока людей, даже в августе. Наши партнеры на Западе, в Европейском Союзе, в Соединенных Штатах, в международных организациях будут обязательно использовать эти результаты голосования для того, чтобы оказывать дополнительное давление на Лукашенко, на его режим, с тем, чтобы эти переговоры все-таки воплотились. Действительно, кризис докатился до крайней точки. И с этим надо что-то делать. Поэтому это голосование касается каждого белоруса. Это голосование не за, не против
тех или иных политических сил. Это голосование за мир, стабильность, за свободную Беларусь. Поэтому мы, конечно, призывали бы, чтобы за эту инициативу проголосовали и те, кто поддерживает Лукашенко. Я абсолютно убежден в том, что эти люди есть, и это в том числе и в их интересах, чтобы такие переговоры состоялись. На онлайн-галасаванне Міністэрства інфармацыі адказала блакадай сайту «Голас». Але гэта ніяк не паўплывае на працу па зборы галасоў і бяспеку інфармацыі. Наведаць сайт «Голасу» можна з дапамогай функцыі VPN. Таксама сёння была істотна абмежаваная праца інтэрнэту ў Беларусі, дзе цалкам, а дзе асобныя рэсурсы і сацыяльныя сеткі. Інтэрнэт-правайдары патлумачылі гэта рашэннем вышэйшых структураў. Каманда Святланы Ціхановскай спадзяецца, што да перамоваў між беларускім народам і прыхільнікамі Лукашэнкі дойдзе ўжо ў траўні. Вынікі народнага галасавання абвесцяць 25 сакавіка. На гэты ж дзень суседняя палітычная сіла, народнае антыкрызіснае кіраванне і Павел Латушка ў прыватнасці заклікалі беларусаў пратэставаць. Павел Латушка сказаў, што бярэ на сябе адказнасць за кожнае сказанае слово. Все мы чувствуем, что наступает время для новой волны. Волны, которая будет еще сильнее предыдущей. И сегодня многие ждут решительных и твердых слов. Мое сердце и совесть говорят, что у меня нет права молчать, пока в тюрьмах сотни невинных людей, пока сотни тысяч подвергаются репрессиям, увольнениям, находятся в вынужденной эмиграции. Я просто не могу просить вас не выходить 25 марта, потому что не могу забыть о том, насколько важен для всех нас этот день. День воли. Роўна 15 гадоў таму адбылася незвычайная для Беларусі падзея. На Кастрычніцкай плошчы сталіцы з'явіўся намётавы гарадок у знак пратэсту супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў. Як гэта было, распавядзе Діяна Радкевіч. 15 гадоў таму 19 сакавіка, не дачакаўшыся канчатковых вынікаў выбараў, каля 30 тысячаў чалавек выходзяць на Кастрычніцкую плошчу. Уначы беларусы чуюць афіцыйны вынік галасавання. Больш за 80% атрымлівае Лукашенко. Не признаем! Не признаем! На наступны дзень мітынг за паўторныя выбары збірае каля 10 тысячаў чалавек. У гэты ж дзень на плошчы паставілі першыя намёты. Ужо 21 сакавіка колькасць намётаў павялічылася да 19. Антось прыйшоў на плошчу ўначы на 24 сакавіка за 2 гадзіны да разгону. Штосьці мне стрэльнула, я сказал, не, я повинен пойти туда на ночь. Я туда прорывался, мне туда не хотели пушать, там было уже все оцеплено. Зашел в ланцуг. І пам'ятаю, що мені вже праз 15 хвилин стало вельми холодно. Мне было так холодно, а люди несли туди речі, люди туди несли їжу, частували гарбати. 24 сакавіка каля 3-й ночы на плошчы было 35 намётаў. Разгон заняў каля паўгадзіны, затрымалі больш за 500 чалавек. Антося таксама, ён адседзеў 10 сотняў. Меня спокойно довели до этого автозака, люди там кричали, хапун. А потом уже сам этот автозак нас просто закидывали. Один на одного, была куча мала. И мне прилетел этот весь автозак кассетом прямо в лицо. Мне там нос сломали. И я уже прочнулся там уже на Крестина. Как мы к этому пришли? Вот сейчас вот думаю, что у нас вот такой символ, автозак. І ён дагэтуль збірае мірных пратэстоўцаў. Намётавае мястэчка наведалі амбасадары Брытаніі, Нямецчыны, Францыі ды іншых краінаў. ЗША і Еўразвяз увялі санкцыі, але плошча 2006 мэты не дасягнула. Можа, нам не хапіла працы з тымі, хто ва ўладзе, з номенклатурай. Можа, у нас была трошачкі такой рэвалюцыйнай романтычнай наіўнасці. Можа, яшчэ ўзгадаю, што у нас был, шчыра трэба пра гэта казаць, раскол у штабе, калі арганізавалася намётавае мястэчка. Частка штаба, большая частка, была за намётавае мястэчка, а частка была супраць. Леташнія пратэсты дасягнулі большых маштабаў. У першую нядзелю пасля выбараў па ўсёй Беларусі выйшла больш за 1 мільён чалавек. Таму Александр
Александр Міленкевич, які разам з яшчэ адным кандыдатам ад апазіцыі Александром Казуліным узначаліў пратэст 2006 года, верыць у паспяховасць пратэста 2020. Зараз большасць хоча жыць інакш. У нас ніколі не было большасці. Я кажу пра дэмакратаў, пра людзей, якім свабода вельмі важна, і дэмакратыя. Зараз нас большасць. А былы супрацоўнік Генеральнай пракуратуры Андрэй Сыцько лічыць, што спецслужбы прааналізавалі пратэсты пра мінулых гадоў ды навучыліся на іх. Лидеров начали задерживать превентивно. Это было уже в 2017 году. То есть устранили лидера, все остальные не знают, что делать, потому что некому координировать, некому коммуницировать. Очень серьезно проанализировали Майданы, потому что Майданы это, наверное, самое такое серьезное вот в части палаточных городков. Нынешние силовики, они полностью готовы к тому, чтобы работать с мирным протестом. Именно с мирным. Антось жа быў уражаны колькасцю сілавікоў. 9 жніўня ён быў ля стэлы. Это просто война. Лукашенко готовился до этой войны. У них были дробовики, у них были гранаты. Я в 2020 году в Свислочи, мы когда утекали от этих гранат, добежали до Свислочи, я гляжу, там плывет военная моторная лодка, стоят хлопцы с дробовиками, блин, полная экипировка, гранатомет, блин. Я не уверен, что такое Максима в моей родной краине, блин. У 2007 годзе КДБ спрабаваў завербаваць Антося. Цяпер ён жыве ў Польшчы, але 8 жніўня адмыслова прыляцеў у Беларусь на пратэст і праз тыдзень вярнуўся. Діяна Радкевіч, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыва». Ранейшы партнёр больш не будзе прадаваць беларускім уладам тэхналогіі ўзлому тэлефонаў. Ізраільская кампанія Celebrite пастанавіла спыніць продаж свайго абсталявання ў Беларусь і Расею. Кампанія выпускае праграмныя комплексы для вымання інфармацыі з мабільных тэлефонаў. Першым пра Celebrite нам паведамілі супрацоўнікі Байпол. Яны казалі, што на працягу доўгага часу менавіта Celebrite дапамагае беларускім спецслужбам заходзіць у смартфоны актывістаў, журналістаў, затрыманых падчас акцыяў, атрымліваць доступ да асабістых дадзеных. І Celebrite меў гэтыя кантракты з беларускімі ўладамі на працягу доўгага часу. І некалькі разоў мы падымалі гэтае пытанне. У сродках масавай інфармацыі, у размове з амбасадарам наша просьба была праверыць, паглядзець, паўплываць, каб Celebrite не дапамагаў рэжыму. Кампанія Celebrite прадае тэхналогіі праваахоўнікам для законнага атрымання лічбавых доказаў падчас крымінальных расследаванняў. Напрыклад, абсталяванне, якое дазваляе здымаць паролі на мабільніках і планшетах ды аднаўляць інфармацыю, якую карыстальнік выдаліў. Аднак з прычыны таго, што і ў Беларусі, і ў Расеі гэтыя тэхналогіі выкарыстоўвалі перадусім для ўзлому тэлефонаў апазіцыянераў, Celebrite адмовілася супрацоўнічаць з расейскімі і беларускімі спецслужбамі. Усё, як просіць пракурор, без увагі да абароны. Так выглядалі сённяшнія палітычныя суды ў розных гарадах Беларусі. Гэтак Егора Сугойдзя, якога ў жніўні збіў аўтазак, асудзілі на 2 гады калоніі, а Ігара Банцара на 17-й дзень сухой галадоўкі асудзілі на 1,5 года так званай хіміі, абмежавання волі. Падрабязней Анастасія Русецкая. У судзе цэнтральнага раёну Менску вынеслі прысуд Ягору Сугойдзю. Палітвязня, якога меркавана збіў аўтазак, асудзілі на 2 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму, як і прасіў памочнік пракурора Артём Цвяткоў. При нашей уладе, дякую Богу, что и более не дали. Но это увогуле несправедливое обвинение. Як тут оценить? Вот. Зараз усе суды, которые по таких справах идут, у нас несправедливые. Что тут казаць? Ягора Сугойдзя прызналі вінаватым ва ўдзеле ў групавых масавых мерапрыемствах. Паводле версіі следства, падчас пратэстаў 9 жніўня ў ваколіцах Стэлы ён заскочыў на аўтазак. Пасля інцыдэнту Сугойдзь быў збіты амапам і трапіў у шпіталь. Віну Ягор прызнаў часткова. На мітынгу быў, але на мас не заскокваў. У дадатак да зняволення суддзя Вікторыя Шабуня накіравала Сугойдзя на прымусовае лячэнне ад алкагалізму. Он не алкаш, потому что он не пьет так алкоголь, как там указали. У суде Ленінскага раёну горадня агучылі вырак Ігару Банцару 1,5 года хіміі, як і прасіў пракурор Віктор Нечипарук. Палітвязень, які з 3 сакавіка на знак пратэсту трымаў сухое галадаванне, выйшаў часова на волю пад падпіску пра нявыезд. Спасибо тем людям, кто писал. Это очень круто. Когда незнакомые писали люди вообще грамотно. Вот это очень
помогает, когда сейчас сегодня тоже думаю, мне письма принесут, а меня уже там нету. Вот это очень крутая тема, что и это очень важно писать. Пишите всегда политическим и не забывайте вкладывать конверты. Вот это. Ну и спасибо за солидарность. Суддзя Наталья Козел прызнала Ігора Банцера вінаватым у хуліганстве за танец без штаноў перад міліцыянтам падчас акцыі пратэсту 5 верасня мінулага года. Адбываць тэрмін гарадзенскаму музыку засталося 8 месяцаў, бо 5 месяцаў пад вартай у следчым ізалятары лічыцца дзень за два. У судзе Кастрычніцкага району Менску агучылі прысуд у справе Святланы Брацянковай. За ўдзел у 3 леташніх мірных акцыях мянчанку пакаралі 2 гадамі хіміі. Менавіта такі прысуд запрасіў пракурор Віктор Завадзіч падчас спрэчак бакоў. Суддзя Вольга Няборская прызнала Брацянкову вінаватай ва ўдзеле ў групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Святлана сваёй віны не прызнала і збіраецца абскарджваць рашэнне. Я хотела просто бороться с этой несправедливостью. То, что у нас творится в стране. Но все равно когда я выходила, у меня всегда было чувство, что мы все равно победим. З ізалятару часовага ўтрымання Менскага району на волю пасля 15 сотняў арышту выйшаў Ілля Кваченка. Жыхар кварталу Пірс пад Менскам, якога пакаралі за тое, што вывесіў на сваім балконе бел-чырвона-белы сцяг. Персонал приветливый, в принципе. Здание хорошее. Много интересных людей. Из 60 человек здесь было 10 политических, я так называю. Обрел новые знакомства. На пачатку сакавіка суд прызнаў Кваченку вінаватым у адзіночным пікеце. А за тое, што Ілля адмовіўся здымаць нацыянальны сцяг, эвакуявалі ягоную машину. Это все, мне кажется, довольно-таки несправедливо. Но чего ждать в нашей стране с нашими последними событиями и с тем, что закон у нас не соблюдается. Он же не ходил, не бил никого, не призывал ни к чему, не делал каких-то противоправных действий. По сути, у него на балконе был вывешен флаг, он высказывал свою гражданскую позицию. На пытанне, ці вывесіць сцяг ізноў, Ілля адказаў: «Падумаю». Аднак упэўнена дадаў: «Будзем працягваць нашу барацьбу». Анастасія Русецкая, Белсат. Ператрусы у журналістаў Белсату у Пінску Віктора Ярушука і Андрэя Якімуша. У іх забралі ўсю тэхніку. Таксама міліцыянты наведалі прынамсі 3 асобаў, у якіх пінскія карэспандэнты бралі інтэрв'ю. 2 з іх адвезлі ў аддзяленне, апыталі ў межах адміністратыўнай справы і адпусцілі. Ціснуць і на іншых незалежных журналістаў. Галоўнага рэдактара парталу «Гродна Лайф» Алексея Шоту аштрафавалі на 11 600 рублёў як прадстаўніка арганізацыі, ды на 725 рублёў як фізічную асобу за размешчаныя ім 3 матэрыялы са спасылкаю ці лагатыпам на тэлеграм-канал, прызнаны экстрэмісцкім. Таксама экстрэмісцкім хочуць прызнаць канал папулярнага сталічнага блогера Антона Матолькі. Следчы камітэт вынес пастанову о прыцягненні яго ў якасці абвінавачанага ў крымінальнай справе. У Міністэрства ўнутраных справаў накіравалі дакументы на вышук Матолькі. Сын дачакаецца вызвалення сваёй маці з турмы. А вось ягоная бабуля баіцца, што не пабачыць сваёй дачкі. Марыя Несцерова з лістапада за кратамі, але следчыя дзеянні не вядуцца. Падрабязнасці ў Галіны Абакунчык. Кошку вот эту взяла, подобрала, в переходе раздавала женщина. То есть она очень добрым человеком на самом деле была. Андрей чакае сваю матулю амаль 5 месяцаў. 54-гадовую Марыю Несцерову затрымалі на падставе крымінальнай справы аб удзеле і нібыта арганізацыі масавых непарадкаў. Сын не ведае дакладнай фармулёўкі абвінавачання, бо паводле адваката следства даўно не вядзецца. Дело они не ведут уже полгода принципиально. Под видом якобы у них нет следователей, а следователи у них есть, и я это знаю, свободные. Но как бы нет дела, соответственно, нету материалов для суда. Нет материалов для суда, не нужно проводить суд, не нужно проводить суд, можно продлевать человеку срок заключения, понимаете? Как бы по дутому какому-то липовому обвинению. И нам даже не к кому особо обратиться, попросить ей хотя бы домашний арест дать. Мария Нестерова была незалежнай назіральніцай на выборах. Падчас ператрусу ў яе дома забралі народную волю ў якасці агітацыйнага матэрыяла. Гэтак дачку чакае і 84-гадовая матуля зняволенай. Это Маша вышивала. Вот, да. Вот это вот она тоже, это была заготовка.
И вот она ее, по краске скрасила все. Спадарня Лідія мацуе сілы падтрымкай унука і ліставаннем з дачкой. Вельмі хвалюецца, што не дачакаецца вызвалення Марыі. Андрею говорю: Андрей, тебе придется хоронить меня, потому что Маши нет, а больше у нас тут никого нет. Все подготовлю, как у нас говорят, смертное. Повезу его к своему мужу, покажу, где могила. Ну, в общем, я ему все эти самые напутствия сделала уже. Несцеравы паходжаннем з Расеі, але і ў Менску сям'я жыве ўжо 40 гадоў. У цяперашні цяжкі час асабліва і на сабе адчулі салідарнасць людзей ды ціск уладаў. Я на практике выяснил вещь там одну, да, из этой истории, что можно взять человека просто у подъезда, запихнуть в машину, увезти куда-то, не объясняя, куда, зачем, где он окажется. Да? То есть мы бы, если бы не искали, с нами до сих пор на связь не вышел никто, вообще никто. Понимаете? То есть вот только через адвоката мы смогли что-то узнать спустя несколько дней. Паводле афіцыйна выстаўленага абвінавачання Марыі Несцеравай пагражае ад 3 до 8 гадоў зняволення. У Берасці, Горадні, а цяпер і ў Баранавічах Генеральная прокуратура даслала праверкі ў школы, дзе вучацца беларускія дзеці польскага паходжання. А Баранавіцкае ўпраўленне адукацыі пільна збірае інфармацыю пра дзяцей, якія наведваюць польскі дом. Гэта тая меншасць незгодных з рэжымам людзей, которые патэнцыйныя не электарат існуючага строю, існуючай лады. Таму іх трэба, конечно, ціснуць, што як же ж по-другому. Гэта змаганне з нязгоднымі, з людзьмі іншых перакананняў. Школы польскай меншасці правярае прокуратура, санітарныя службы, пажарнікі ды нават ідэолагі. Следчых цікавяць дакументы, крыніцы фінансавання, педагагічны склад. Таксама запрошваюць звесткі пра дзяцей. Напярэдадні берасцейская прокуратура падала ў суд пазоў аб ліквідацыі польскай школы. Яе дырэктарку і сузаснавальніка падазраюць у дзеяннях, скіраваных на распальванне нацыянальнай і рэлігійнай варожасці ды рэабілітацыю нацызму. Прокуратура актывізавалася пасля школьнай імпрэзы, прысвечанай гісторыі Польшчы. А курсы польскай мовы, на думку следчых, абясцэньваюць памяць беларускага народу. Усё гэта адбываецца на фоне дыпламатычнага скандалу паміж афіцыйнымі Варшавай і Менскам. Шановнае гаспадарства, у мяне на гэтым усе навіны, але наперадзе вас чакае праграма «Антыфейк. Лукавыя навіны». Хто паддаецца на спартовых спаборніцтвах Лукашэнкі, адкуль гучаць галасы з места і пра што маўчаць прапагандысты з БТ. А потым праграма без акрэдытацыі збірае найлепшых прадстаўнікоў незалежнай прэсы. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Добрага вечара.